Беларуская народная казка. Чорт і льняное поле. Жыў сабе мужик, бедны, але дужа кемлівы. Раз вяртаўся ён дамоў паўз ільняное поле, ужо цёмна было, і тут чуе голас: «Гэй, чалавеча, дапамажы мне!» Глядзіць мужик, а гэта чорт з вялікім мехам. «Дапамажы, чалавеча, мех з грашыма на той бок поля перанесці. Сам я гушчаром абыду, а мех мне там не працягнуць». Бо чэрці дужа баяцца лёну, нават калі ён ужо сабраны, на гумне ляжыць, а калі расце, дык чорту праз яго ніяк не прайсці. Падумаў мужик, ты і кажа: «А чаго не дапамагчы, давай сюды свой мех». Узяў, ды і панёс праз поле. А на самай сярэдзіне мех на зямлю паклаў, сам на яго сеў і сядзіць. Чорт уже з таго боку поля кліча: «Эй, мужик, ці доўга табе яшчэ ісці?» А мужик маўчыць, не адказвае. Уцяміў чорт, што яго падманулі, лаяцца пачаў, карамі гразіць, узнагароды абяцаць, ды няма рады. Сядзіць мужик пасярод ільну, ніяк яго не дастанеш. Тут ужо і пеўні заспявалі. Чорт знік, а мужик узяў мех, пайшоў дадому і болей з таго часу не бедаваў.